Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-білоруську. Що ж, регулярний сезон NBA нарешті скончився. А як він скончився? І як агулам пройшла перша полова красавіка ў лізе, я вам распавяду ў гэтым выпуску. Ну што, пагнали! А пачнем з галоўнага. Нам ужо вядомыя ўсе каманды, што працягнуць барацьбу за галоўны трафей NBA – Кубак Лары О'Брайена. Але спачатку прадстаўлю вам тыя каманды, што датэрмінова адпраўляюцца на вакацыі. На ўсходзе гэта Бруклін Нетс, Таронта Рэптарс, Шарлот Хорнетс, Вашынгтон Уізардс і шматпакутны Дэтройт, які, дарэчы, у гэтым годзе паставіў клубны антырэкорд па паразах за сезон яшчэ за 2 матчы да яго канца. На захадзе ж адпачываць адправіліся Х'юстон Рокетс, Юта Джаз, Мемфіс Грызліс, Портланд Трэйл Блейзерс і, нягледзячы на прысутнасць звышталенавітага Вембаньямы, Сан-Антонія Спёрс. А гэта клубы, што атрымаюць у красавіку некалькі дадатковых дзён адпачынку, бо ўжо здолелі наўпрост патрапіць у плэй-оф. Лос-Анджелес Кліперс, Даллас Мэверікс, Міннесота Тымбервулфс, Фінікс Санс, Клівленд Кавальерс, Арланда Мэджик, Мілуокі Бакс і Індыяна Пейсерс. Дарэчы, гэтыя каманды ўжо ведаюць сваіх супернікаў па першаму раунду. А вось Аклахома, Бостон, Денвер і Нью-Йорк таксама ўжо ў плэй-оф, але яшчэ не ведаюць, з кім будуць там змагацца. Гэта таму, што іхнія супернікі яшчэ павінны вызначыцца на стадыі плэй-ін, якая пройдзе з 16 па 19 красавіка. На захадзе ў плэй-ін у гэтым годзе згуляюць Нью-Арлеан Пеліканс, Лос-Анджелес Лейкерс, Сакрамента Кінгс і Голден Стейт Уоріарс, а на ўсходзе Філадельфія 76ерс, Майамі Хітс, Чикаго Буллс і Атланта Хоукс. Адным словам, вось вам актуальная карціна бліжэйшых 3 тыдняў у NBA. Эпідэмія траўмавання, якая пачалася ў сакавіку, на жаль, працягваецца. Прычым выбываюць усё больш і больш важлівыя для сваіх каманд гульцы. Так, форвард Нью-Йорк Нікс Джуліус Рэндл перанёс аперацыю на плячы і выбыў да канца сезона. Цяжка ж будзе Нью-Йорку ў плэй-оф без свайго лідара. Таксама прыкрую траўму, як тое кажуць, на роўным месцы, атрымаў зорны нападнік Мілуокі Яніс Андэтакумба. МРТ ўжо паказала, што ахіл, на шчасце, не пашкоджаны, але да плэй-оф Яніс ужо дакладна будзе адпачываць. Першы нумар сёлетняга драфта Віктара Вембаньяма дабіўся шалёнай абароннай статыстыкі. Толькі ўдумайцеся, у сваім дэбютным сезоне Віктар зрабіў блокшотаў больш, чым 86% усіх гульцоў NBA за сваю кар'еру за ўсю гісторыю лігі. Яму б яшчэ каманду добрую. І тытул «Містер Замок» на бліжэйшыя 5 год быў бы яму забяспечаны. Галоўны трэнер Шарлот Хорнетс Стыў Кліфард будзе звольнены пасля заканчэння сезона. За 2 гады працы ў камандзе, у складзе якой гуляе навічок 2020 года і ўдзельнік матча ўсіх зорак 2021 Ламела Бол, Кліфард так і не вывеў яе ў плэй-оф. Кажуць, яму прапануюць застацца ў структуры офіса клуба на нейкай дарадчыцкай пасадзе. Але ж гэта толькі суцяшальны прыз.
бо ён азначае істотнае паніжэнне ў паўнамоцтвах і зарплаце. Дарэчы, раю босам Мілуокі ўзяць прыклад з гэтай сітуацыі, толькі без офісных пасад. І ў працяг сказанага вышэй. Як вам навіна пра тое, што былая гульчыня зборнай Беларусі па баскетболе можа зрабіцца першай жанчынай-трэнерам у лізе NBA? А такое цалкам можа здарыцца, бо кіраўніцтва Шарлот Хорнетс ужо запрасіла на сумоўе Лінсі Хардынг. Лінсі на дадзены момант з'яўляецца трэнерам Стоктон Кінгс, фарм-клуба Сакрамента з Джи-лігі, які, дарэчы, сёлета заняў першае месца ў заходняй канферэнцыі, дзякуючы чаму спецыялістку прызналі найлепшай трэнеркай рэгулярнага чэмпіяната Джи-лігі гэтага года. І гэта таксама гістарычная падзея, бо Хардынг стала першай жанчынай, якая атрымала гэтую ўзнагароду. Ах так, Лінсі Хардынг, Беларусь, што? Я патлумачу. У 2015 годзе у зборнай Беларусі назіраўся недахоп першых нумароў. Для вырашэння гэтай праблемы скарысталіся метадам натуралізацыі. Так Лінсі была запрошаная ў зборную і ў беларускае грамадзянства. На чэмпіянаце Еўропы, што праходзіў у тым годзе ў Угоршчыне і Румыніі, нашая зборная тады заняла 4-е месца, што дазволіла ёй паўдзельнічаць у кваліфікацыйным турніры да Алімпіяды ў Рыа-дэ-Жанэйра 2016 года. На гэтым першынстве Хардзінг дапамагла нашай зборнай заняць 5-е месца і атрымаць пуцёўку на Алімпіяду. Дарэчы, у вырашальнай гульні супраць Паўднёвай Карэі Лінсі Хардынг стала самай рэзультатыўнай гульчыняй, набраўшы 17 ачкоў. Вось так, у хуткім часе у беларусаў можа з'явіцца любімы ўсёй нацыі клуб NBA. А там, глядзіш, і папулярнасць праекта пра баскетбол па-беларуску ўзрасце настолькі, што ў яго з'явіцца першы спонсар на Buy Me a Coffee. Здаецца, арбітры знайшлі сабе новую любімую ахвяру. Вось форвард Далласа Лука Дончыч узрадаваўся таму, што Ділан Брукс з Таронта сфаліў на ім і атрымаў за гэта тэхнічны фол. 37 years old, game number 1181 today for Green. I'll tell you more about that later. Brooks a foul. Ime Udoka just... Luka got a tee. No, he... А што самае цікавае? Брукс, вядомы ў лізе як зацяты правакатар і трэштокер, пасля гэтага наўмысна перадражніў Луку, але яму за гэта нічога не было. No, that's Brooks. No, you're right. I think it's both. Luka got the tee, and now Brooks is taunting Luka. So, by the way, that's... Відаць, не так ужо і проста ў NBA атрымаць цяхнар, калі тваё прозвішча не пачынаецца на «Д» і не заканчваецца на «Ончыч». Вось так скончыўся сёлетні рэгулярны сезон NBA. Якім ён быў для вас? Што найбольш уразіла, парадавала, ці наадварот раз'юшала, не спадабалася? Пішыце ў каментарах. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуска, падпісвайцеся на нашыя соцсеткі і хай будзе баскетбол!